У нас уже зараз на відеосувязі знаходиться керівник народного антикризисного керування, так само чолець президиуму координаційної ради, это Павел Латуш. Господар Павел, вітаю вас. Добрий день. Господар Павел, ну ось, власне, ми тут заговорили у нашому ефірі про ось гэте злочинство, яке чинять люди, яких тяжко навіть назвати інакше, як окупантами. І ось, ну, таке супадіння якраз на кунт ваших перемовів з керівництвом Німеччини відносно того, каб распачаць, стварыць механізм пераследу, крымінальнага пераследу вінаватых у злачынствах супраць грамадзянаў Беларусі. Ці можна падрабязней пра гэта, таму што напярэдадні дастаткова сціслая інфармацыя прайшла толькі? Так, сапраўды, падчас сустрэчы, якая мела месца ў пятніцу з дзяржаўным сакратаром Міністэрства замежных справ Германіі з спадаром Бергерам, ён ініцыятыўна паінфармаваў аб тым, што нямецкі бок разглядае магчымасць стварэння міжнароднага механізму крымінальнага пераследу за злачынствы, якія былі здзейснены ў адносінах мірных беларусаў з боку сілавікоў. Так што гэта вельмі важная інфармацыя. Зразумела, што неабходна падрыхтаваць все юрыдычныя прававыя працэдуры. Неабходна таксама арганізаваць групу краін, якая бы выступіла, падтрымала бы гэтую ініцыятыву. І пасля гэтага ўжо распрацаваць адпаведныя дакументы, на падставе якіх могуць ажыццяўляцца прававыя дзеянні. Так што все тыя, якія здзейснялі злачынствы напярэдадні 9 жніўня, пасля 9 жніўня, за палітычныя пераследы, за погляды людзей, супраць мірных дэманстрантаў, яны павінны зразумець, што ў адпаведнасці з міжнародным заканадаўствам бліжэйшым часам будзе створана адпаведны міжнародны механізм, і адказнасць будзе, безумоўна, яна будзе ў адносінах гэтых асобаў. Спадар Павел, послухайте, вось удакладніць на конт гэтых механізмаў, ці гэта азначае, што, ну, па сутнасці, вось гэтыя злачынцы, яны папросту не змогуць выехаць на тэрыторыю, дзе дзейнічае міжнароднае права, дзе іх маглі бы ўзяць і прыцягнуць да адказнасці, альбо ёсць нейкія яшчэ дадатковыя механізмы, каб змусіць гэтых людзей адказаць, нават калі яны не выйдуць на тэрыторыю, ну, скажам, вольнай Еўропы. Ну, з пункту гледжання юрыдычнага, гэта фактычна тое самае, як ажыццяўляецца ўнутры кожнай краіны, гэта ўзбуджэнне крымінальных справаў у адпаведнасці з сабранымі матэрыяламі і фактамі, пазней крымінальны пераслед. Гэта значыцца, магчыма ажыццявіць затрыманне, арыштаванне асобы, якая падазраецца ў здзяйсненні крымінальнага злачынства, і пазней выносіцца прававое судовае рашэнне. Так што тут няма калектыўнай адказнасці, як вельмі часта хоча казаць рэжым. Гэта персональная адказнасць, персанальна кожнага з тых, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі. Зразумела, тут выкарыстоўвацца могуць і іншыя працэдуры. Мы ведаем прыклад Літвы, калі генеральная прокуратура падтрымала прапанову пераследу ў адносінах да тых, хто здзейсніў злачынства ў стасунку да грамадзяніна Харошына, грамадзяніна нашай краіны. І гэта стварэнне як бы прэцэдэнту, вельмі важнага прэцэдэнту, адпаведнасці з агульнай юрысдыкцыяй крымінальнай, у адпаведнасці з канвенцыяй ООН супраць дзеяння гвалту. І гэта яшчэ дадатковы інструмент, які дае магчымасць пераследаваць сілавікоў. Трэба зразумець, што ніхто не будзе іх інфармаваць аб тым, што яны будуць знаходзіцца ў пошуках на тэрыторыях якой краіны гэта будзе здзяйсняцца. Так што любы выезд у любую краіну будзе азначаць, што такая асоба, якая падазраецца ў злачынстве, можа быць арыштаваная, затрыманая і пазней выдадзена для крымінальнага пераследу. Так што ім трэба ўжо перажываць за тое, што адбудзецца з імі. Яшчэ раз хачу сказаць, тут мы не павінны мець ніякіх ілюзій. Гэта не адбываецца сёння на сёння. Гэта працэдуры міжнародныя правы, гэта даволі цяжкая праца, доўгі працэс, але тое, што працэс гэты падтрымлівае Германія, я думаю, што гэта вельмі важна для ўсіх. Гаворка з уладамі Німеччыны таксама шла пра падыходы да 4-га санкцыйнага пакету Еўразвязу. Распавядзіце, калі ласка, таксама падрабязней, пра што шла гаворка.
Так, сапраўды, зараз адбываюцца кансультацыі з рознымі краінамі, членамі Еўрапейскага саюза, адносна прыняцця 4-га пакета санкцый, які можа ўтрымліваць як персанальныя, так і эканамічныя санкцыі супраць тых асобаў, якія афілірованы менавіта персанальна з рэжымам, з Лукашэнка. Так што тут не ідзе гутарка і размова санкцый супраць эканомікі нашай краіны, ці агульных санкцый сектаральных, ці прадпрыемстваў. Менавіта тыя асобы, якія займаліся хабарствам, карупцыяй, якія фактычна вымывалі сродкі з бюджэту нашай краіны, з увогуле з нашай краіны, яны могуць трапіць у такія спіскі. Гэта абмяркоўваецца зараз. Зразумела, што таксама мы павінны прыняць да ўвагі, што канчатковае рашэнне – гэта рашэнне Еўрапейскага саюза. Ініцыяваць такія спіскі можа кожны з членаў Еўрапейскага саюза ў адпаведнасці з новым рэгламентам, які быў прыняты ў снежні 2020 года. Там ёсць 12 пунктаў, на падставе якіх кожная з членаў Еўрапейскага саюза Украіна можа ініцыяваць такі ўнесенне такой асобы у список. І сярод гэтых 12 пунктаў Беларусь ўжо падпадае пад 9 пазіцій, а кожная з іх паасобку ўжо з'яўляецца падставай. Так што мы праводзім кансультацыі, гэта цяжкі працэс, але мы спадзяемся, што Еўрапейскі саюз прыме адпаведнае рашэнне. Трэці санкцыйны пакет паказаў, што існуюць пэўныя цяжкасці, каб даказаць вінаватасць гаманцоў Лукашэнкі, ўнесці іх у спіс. Ці будзе ў сувязі з гэтым распрацаваны нейкі механізм, які дапаможа зрабіць гэтую працэдуру больш адкрытай, празрыстай? Ну, зразумееце, што калі мы будзем яе рабіць адкрытую, будзем расказваць імёны, прозвішчы, прадпрыемства і гэтак далей, ты асобы, якіх можа гэта датычыцца, могуць супрадзейнічаць гэтаму. Мы мелі прыклад трэцяга санкцыйнага спіску, калі фактычна ў апошні дні лабісты, якія прадстаўлялі інтарэсы тых ці іншых асобаў, справакавалі сітуацыю, калі яны былі выкрэслены з гэтых спіскаў санкцыйных. Так што гэтая працэдура павінна адбывацца хутчэй канфідэнцыйна. Што тычыцца персаналіяў, то я думаю, кожны, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі, ён сам дакладна ведае, і ўжо грамадства дакладна ведае, хто з іх вінаваты ці можа быць абвінавачаны ў здзяйсненні тых ці іншых дзеянняў, звязаных з парушэннем заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Тут далёка хадзіць не трэба. Кожны няхай паглядзіць у люстэрка, пабачыць свой твар, ці ён прыкрывае сёння следчы ці пракурор злачынства, не ўзбуджае крымінальныя справы ці суддзя, які выносіць неправасуднае рашэнне ў судзе, ці супрацоўнік следчага ізалятара, які таксама здзекваецца над грамадзянамі Беларусі. Гэта ўсе асобы, яны вядомыя грамадства, і яны кожны з іх ведае аб гэтым. Але што тычыцца санкцій адносіных да гаманцоў Лукашэнкі, то тут, канешна, трэба нам быць больш асцярожнымі і не прадстаўляць гэту інфармацыю ў жывы эфір, таму што гэта даволі цяжкая праца, абгрунтаванне і гэтак далей. Над гэтым працуюць адвакаты, пазней гэта праходзіць ацэнку адпаведных службаў Еўрапейскай камісіі, пасля гэтага толькі прымаецца рашэнне выносіць гэта на пасяджэнне Савета міністраў замежных справ. І кожная з краін, членаў Еўрапейскага саюза, мае права вета на гэты спісак. Ну, што адбылося падчас разгляду трэцяга пакету санкцый? Кожная з краін можа выкрасліць ту ці іншую асобу, заходячы сваіх уласных інтарэсаў. Ну, зразумела, гэта працэдура даволі складаная і цяжкая, атрымаць згоду ўсіх 27 краін. Пра гэта мы гаварылі таксама ў Берліні. Ось гэты механізм 27 краін, ён, канешна, так скажу, даволі цяжкі, і арганізаваць агульны консенсус цяжка, даволі бывае часта, бывае даволі цяжка. Гэта трэба таксама браць пад увагу. На гэтым тыдні ў шэрагу беларускіх рэдакцыяў незалежных медыяў прайшлі ператрусы. Я ведаю, што вы таксама размаўлялі пра журналістыку, пра іх бяспеку, пра падтрыманне незалежных журналістаў. На якую дапамогу з боку Нямеччыны можам разлічваць? Так, мы размаўлялі на конт пераследу журналістаў, якіх уже больш каля 500 было прыцягнута да адказнасці, арыштавана, ці атрымалі штрафы, ці іншы пераслед у сувязі з сваёй прафесійнай дзейнасцю. Вы ведаеце, што
некалькі дзён таму назад і Светлана Ціхановская, і мне выпаў гонар выступіць падчас паседжання Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у якім прынялі ўдзел міністры замежных справ розных краін. Мы паднялі на самы высокі міжнародны палітычны ўзровень праблематыку правоў журналістаў у Беларусі. Я звярнуўся да прадстаўнікоў Бундэстага у адпаведнасці з рашэннем рэзалюцыі Бундэстага, плануецца аказваць дапамогу незалежным журналістам Беларусі, які у адносных да якіх ажыццяўляецца пераслед. І депутат Бундэстага даў мне абяцанне прааналізаваць выкананне гэтай рэзалюцыі. Таксама гэтае пытанне я падставіў падчас сустрэчы ў міністэрстве замежных справ Германии об необходимости створения фонда, який бы подтримливал незалежные сродки массовой информации, який находится в тяжким стане. Я поинформовал о том, что зачиняются региональные газеты, переслед отбывают относительно до центральных сродков массовой информации. Вы ведаете так само, что мы пошли процедуру, связанную с выключением национальной державной телерадиокомпании Республики Беларусь из Европейского союза радио телебачення. І гэта вельмі важная процедура, каб яшчэ раз паказаць, што прапагандыцкія каналы не могуць браць удзел у такіх важных міжнародных інстытутах, у статутах якіх запісана галоўнае захаванне правоў журналістаў. Так што гэта вельмі важны накірунак у нашай дзейнасці, і мы атрымалі вельмі з вялікай зацікаўленнем гэта было прынята інфармацыя ў МЗС і Германіі. Я спадзяюся, што пасля гэтага зацікаўлення будуць адпаведны крокі скіраваны на падтрымку незалежных сродкаў масавай інфармацыі ў Беларусі. Спадар Павел, еще такое питание. Вельми цікавая показальная история была с компанией Яра, с тем, как она заняла позицию относно ситуации в Беларуси, а так само в приватности на предприемстве Беларускалі, в вынику там стиснувши зубы, керавництво мусило ісці там на сустрэч прад працоўным, вось которых звольнілі. У сувязі з гэтым хацеў запытаць, магчыма, ёсць таксама і кірунак вось таких перамоваў не толькі з урадамі, кіраўніцтвам розных краінаў, але і таксама вось персанальна з буйнымі кампаніямі, якія з'яўляюцца партнёрамі беларускіх кампаніяў, бо як паказвае вось тая ж сітуацыя з Яра, гэта такі дастаткова эффективный сродок тиску на режим Лукашенко. Падчас нашай сустрэчы з кіраўніцтвам камітэта эканомікі, які адказвае за эканамічныя адносіны Германіі з усходняй і цэнтральнай Еўропы, абмяркоўвалася таксама гэтае пытанне, і яны адназначна далі ацэнку, што яны выступаюць супраць таго ж, як масава парушаюцца правы чалавека ў Беларусі. У іх абсалютна яснае разуменне сітуацыі ў нашай краіне. Зразумела, што яны не будуць рэкамендаваць сёння нямецкім кампаніям інвеставаць у Беларусі. З другого боку, яны не будуць рэкамендаваць перапыняць дзейнасць нямецкім кампаніям. Я падкрэслю, што зразумела, новая Беларусь будзе зацікаўлена ў шматпланавым маштабным супрацоўніцтве эканамічным з вядучай эканомікай, з вядучай краінай Еўрапейскага саюза, якой з'яўляецца Германія. І мы дасягнулі дамоўленасць абменьвацца інфармацыяй на гэты конт і рыхтаваць адпаведныя дакументы, матэрыялы з пункту гледжання стварэння і больш приятного инвестиционного законодательства для немецких и інших замежных компаний у Беларуси. Так само подчас этой встречи я отримал очень важные новины, которые як могут дотычиться ситуации с Беларускалі. Фактично у Бундестаге уже завершены процедуры, можно сказать, как мне поинформовал немецкий бок, о принятии закона, у отповедности с яким немецким компаниям будет заборонено ожитявлять господаршую, коммерцийную, инвестиционную и іншую деятельность у гандлёва-экономичных отношениях с компаниями, у яких порушаются правы человека. И когда мы поглядим на приклад Беларускаля, когда там звольняют работников, когда звольняют работников на інших предприятиях, и они хотели бы далее протягивать отношения с немецкими компаниями в отповедности с законом Федеративной Республики Германии, это будет немогчимо. Так что каждый
директор предприятия, который звоняет своих работников за политические погляды, репрессует их, примушает заходить с работы, должен понимать, что в перспективе он не сможет осуществлять экономические отношения с Германией. До речи, представники Германии поинформировали, что такой прецедент может пошириться и на другие страны Европейского Союза. Так что владам треба зрозуміти, коли они все ж таки бачать будущее Беларуси экономично развитой страны, которая будет развиваться на користь граждан Беларуси, треба перепинить переслед граждан Украины только с пункту гледжения политических поглядов. С іншого боку, у меня были встречи в Вене тиждень тому назад, и мы обмерковывали так само с представниками Райффайзенбанка. До речи, мы накировали листы у 38 финансовых институтов, Международный валютный фонд, рейтинговые агентства, у Райффайзенбанк, Ситигрупп, банк Societe Generale Bank, информацию об выпуске евробондов, которые были выпущены в червне минулого года. В тот час, когда уже были затриманы практически все потенциальные кандидаты на посаду президента страны, это Сергей Тихановский и Виктор Бабарика, шмат людей уже находилось в тюрьмах. И в этот момент банки европейские сделали эмиссию евробондов. И мы ставили питание, насколько это отповедает имиджу этих компаний, насколько отповедает это интересам этих банков и финансовых институтов. И мы обґрунтовали нашу позицию на 5 сторонках поведенным листом с уделом замежных адвокатов, белорусских адвокатов. И надеемся, что в ближайшем часом мы отримаем так само отказ. В этом затекавилось и финансовое агентство Bloomberg в этой ситуации. Так что нехай зараблять гроши, коли в Украине переследуют людей. Бо фактично те сродки, которые планировала Беларусь отримать с евробондов, повинны были быть накированы на пополнение золотовалютных резервов. Але мы бачим, что по выниках минулого года резервы скоротились практически на 2 миллиарда долларов США. Что означает, что в эти сродки пошли фактично на подтримание репрессивного аппарата. Чи это отповедает метам и миссии этих евробондов? И тут повстает питание. Мы обмерковывали так само питание, связанные с финансово-экономичным обязательством Беларуси по кредитных погоднениях, которые были заключены до 5 листопада и после 5 листопада 2020 года. И мы докладно представили позицию, что, конечно, новая Беларусь будет выполнять все свои кредитные обязательства, але кредиторы повинны проверять, на какие меты были выкрасны те сроки, которые были представлены до 5 листопада. После 5 листопада устает питание правомоцности, махшимости заключения нелегитимным президентом и нелегитимным урадом каких-нибудь кредитных домов. И тут мы, конечно, будем наймать отповедных международных адвокатов, я сказал это и у канцелярии президента Австрии, для того, как поставить питание об соправды, насколько с пункта гледжения международного права, финансового права, эти кредитные домовы были приняты згодно с этими документами. Так что тут еще шмат питаний повстает. Чем худшей белорусские улады зрозумеют, что треба перепынить гвалт в отношениях до простых громадян в Беларуси, тем худшей Беларусь будет отбудовывать свою экономику. Сегодняшний стан, вельми тренный стан белорусской экономики, это не выник санкций. И что бы там ни казал Гайдукевич и иншие пропагандисты на центральных каналах державной пропаганды, сегодняшняя драматичная ситуация в экономике Беларуси, это выник фактично немогчимости урадом кировать экономикой страны, не деездольности урада опрацовать механизмы выхода из этой ситуации. Это бачите, разумеется, в Европе. Спадар Павел, дякую великий вам за сегодняшний коментар, так само за деятельность у вашей особи. Дякую усім демократичным силам за вашу деятельность. Дякую великий. Павел Латушко, керавник Народного антикризисного управления, так само чалец президиуму Координационной Рады, был с нами на видеосувязи.